МТЗ скарачае дылерскую сетку России. Продажы там падаюць, і падаюць ужо не першы год. І прадпрыемства нарэшце занепакоілася эфектыўнасцю. Яно і зразумела. Шансы вярнуць страчаныя пазіцыі на асноўным для нас рынку невялікія. Думаю, што ўжо і нулявыя. Пры гэтым новыя зборачныя прадпрыемствы маюць адкрыць за 10-ю гарою у адной краіне, якая ваюе. Да нас якраз прыбыў яе мясцовы дыктатар, самы прызначаны прэзідэнт М'янмы. Мяне ўсё яшчэ здзіўляе факт. Мы будуем дачыненне, нешта абяцаем, збіраемся адкрываць прадпрыемствы разам з чалавекам, які кантралюе толькі 21% тэрыторыі краіны. Ну, гэта крыху больш за Менскую вобласць у беларускіх рэаліях. Усё астатняе кантралююць паўстанцы. І мы збіраемся туды укладвацца. І добра б МТЗ з МАЗам, яны вялікія. Але Белвест, што ў працэдуры банкрутства, ён жа куды лезе? Цяперашні таваразварот з М'янмаю $15 мільёнаў на год. Гэта нуль. Проста нічога. Але ўсе чыноўнікі, у тым ліку і прызначаныя кіраўніцтва лёгпраму таварыш Лазарэвіч, кажуць пра нейкія фантастычныя перспектывы. Скажыце, вам Венесуэлы было мала? Не разумею. Хаця, канешне, разумею. Гуляюць жа яны, як у казино. На дзесяткі мільёнаў долараў не сваіх, вашых грошай. Рыхтуйце гаманцы. А сабраць дзіця ў беларускую школу 500 рублёў за камплект адзення з канцтаварамі. Хаця, хто ў гэтыя грошы укладваецца? Гэта дзяржаўная лічба. Самі бацькі называюць да 1000, а часам і да 1,5. А ёсць маці, якія на адну толькі канцалярку налічылі 1300. Ну і плюс 22,50 за карыстанне падручнікамі. Не шмат, але плацім. У Польшчы сярэдні набор 1290 нашых рублёў. Даражэй? Ну як? Зарплата ў 2,5 разы там вышэйшая. І потым там, дзе наш бацька працуе на збор дзіцяці ў школу траціну месяца, паляк усяго 6 дзён. І гэта яшчэ да таго, як дзяржава адкрывае гаманец. У Польшы яна, дзяржава, выдаткоўвае на кожнае дзіця 244 рублі. Такая дзяржаўная дапамога да школы, без усялякіх умоваў, без даведак, без камісій, без правярання даходу. А ў нас 159, але толькі калі дзяцей 3. А калі адзін школьнік у сям'і, дапамога не прадугледжана. Падручнікі ў польскай пачатковай школе бясплатны. Усе 8 класаў. Вось і ўся розніца. У іх не рэгулююць нічога. І чалавек закрывае верасень за 6 дзён працы. У нас рэгулююць усё. І выходзіць, нават па цэнах, якія існуюць столькі ў міністэрстве, 10 дзён. Клопату шмат. Але грошай у гаманцу чамусьці менш. Як вам такая арыфметыка з правапісам? Напішыце ў каментарах, калі ў вас выходзіць іншая сума. І пастаўце лайк нашай праграме, зразумела, калі вы ў бяспецы. Дарагія мае несвядомыя гледачы. Ну вось скажыце, вы навошта столькі імпарту купляеце? Урад столькі для вас робіць. Лукашенко пагражае пасадзіць кіраўнікоў гандлёвых сетак, а доля імпарту ў нас больш за 40%. Вы што вытвараеце, грамадзяне? І чым больш яны там стараюцца, тым выходзіць горш. Паводле непрадуктовых тавараў менавіта вы купляеце на 2/3 імпартны тавар. І вы што з вамі рабіць? З такімі несвядомымі? На гэтым тыдні і ў гэтай сферы была прынятая нестандартная пастанова. Здаецца, на Белкапсаюзе надумалі паставіць канчатковы крыж. І цяпер прадпрыемствы, якія валодаюць больш чым 15% рынку ў канкрэтным раёне, будуць абавязаныя гарантаваць забеспячэнне вяскоўцаў. А хто гэта ў нас? Хто мае такую долю? У пераважнай большасці выпадкаў гэта Еўраопт. Вось там дырэктарат парадаваўся, калі даведаўся. Магу сабе ўявіць. Вы там трымайцеся. Спачуваю. Шчыра.